Адна дзяўчынка па імені Надзея з самага ранняга дзяцінства марыла аб міры, каб ва ўсім свеце не было б ні войн, ні канфліктаў. Надзея часта сядзела на даху свайго дома, глядзела на зоркі і ўяўляла, як усе дзеці на планеце гуляюць разам, смяюцца і сябруюць. Аднойчы, гуляючы па парку, яна сустрэла невялікага росту дзядулю з доўгімі белымі валасамі і ў белым адзенні. Ён сядзеў на лаўцы і чытаў кнігу. Надзея запытала: «Дзядуля, як можна зрабіць так, каб усе дзеці жылі ў згодзе?» Дзядуля усміхнуўся і адказаў: «Спачатку трэба зразумець, што мір пачынаецца ў сэрцы кожнага з нас. Калі ты будзеш дзяліцца дабрынёй і любоўю, іншыя таксама падтрымаюць твой прыклад». Надзея задумалася і вырашыла пачаць з малага. У той жа дзень яна сабрала сваіх сяброў, прапанавала ім сабраць свята міру. Яны згадзіліся і пачалі рыхтавацца, малявалі плакаты, гатавалі гасцінцы, спявалі песні. У дзень свята на плошчы сабралося многа дзяцей. Надзея расказала ўсім аб сваёй мары аб міру без вайны. Яна прапанавала кожнаму напісаць на паперы сваё пажаданне аб міры і павесіць яго на дрэва жаданняў. Калі свята скончылася, Надзея ўбачыла, што іх жаданні сталі яркімі колерамі на дрэве. Кожнае дзіця была поўная надзеі і веры ў тое, што мір магчымы. З тых пор Надзея і яе сябры працягвалі працаваць над сваімі марамі. Яны арганізоўвалі сустрэчы, дзе абмяркоўвалі, як можна дапамагчы іншым, дзяліліся цацкамі, дапамагчы тым, хто ў гэтым мае патрэбу. Паступова да яе далучыліся не толькі іншыя дзеці, але і дарослыя. І вось аднойчы, калі Надзея сядзела на даху і глядзела на зоркі, яна зразумела, іх маленькія дзеянні пачалі мяняць свет вакол. Яны сталі стваральнікамі лепшых спадзяванняў людзей усяго свету. Так дзяўчынка Надзея паказала ўсім, што нават самыя простыя ўчынкі могуць прывесці да вялікіх змен. І яна ведала, што калі кожны з нас будзе рабіць дабро, то мара аб міры стане рэаліяй.